Першая кніга цароў, раздзел 31. А філістынцы ваявалі з ізраільцамі. І ваяры Ізраіля пабеглі ад філістынцаў і падалі забітыя на гары Гельбоя. І дагналі філістынцы Саўла і сыноў яго, і забілі Йонатана, і Абінадаба, і Мельхісуа, сыноў Саўла. І ўрэшце бой ішоў толькі каля Саўла. Сталі страляць у яго лучнікі, і быў ён моцна паранены лучнікамі. І сказаў Саул свайму збраяносцу: «Вазьмі меч свой і забі мяне, каб часам не надышлі гэтыя неабрэзаныя і не забілі мяне, і не здзекаваліся з мяне». І збраяносец яго не хацеў гэта зрабіць, бо вельмі баяўся. Тады Саул дастаў меч і кінуўся на яго. Калі збраяносец яго ўбачыў, што Саул памёр, тады сам таксама кінуўся на свой меч і разам з ім памёр. Дык у той дзень загінулі разам Саул і 3 яго сыны, і збраяносец яго, і ўсе людзі яго. А ізраільцы, што жылі на другім баку раўніны і на тым баку Ярдана, убачыўшы, што войска Ізраіля ўцякло, і што загінулі Саул і сыны яго, пакінулі свае гарады і паўцякалі. І прыйшлі філістынцы і абжыліся там. Назаўтра ж сталася, што прыйшлі філістынцы, каб рабаваць забітых, і знайшлі Саўла і 3 яго сыноў, што ляжалі на гары Гельбоя. І адрэзалі яны Саўлу галаву і забралі зброю яго, якую паслалі па ўсёй зямлі філістынскай, каб разнесці вестку ў храмах багоў сваіх і сярод людзей. І паклалі яны зброю яго ў святыні Астарты, а цела яго павесілі на муры Бетсана. Калі даведаліся жыхары Явіса ў Галааде пра тое, што філістынцы ўчынілі з Саўлам, падняліся ўсе наймужнейшыя людзі і ішлі ўсю ноч, і знялі цела Саўла і целы сыноў яго з мура Бетсана, і прынеслі іх у Явіс, і спалілі іх там. І ўзялі яны косці іх і пахавалі пад тамарыскам у Явісе, і пасцілі 7 дзён.